всіх наших слухачоў, гледачоў. Вітаю на канале Свабода Прэміум. Я Сергей Шупа і са мной сёння гость праграмы Сергей Абламейка, аўтар кнігі «Невядомы Мінск. Гісторыя знікнення». І сёння мы правядзем такую віртуальную прэзентацыю новай кнігі «Бібліятэкі Свабода 21 стагоддзя», 80-й кнігі нашай серыі. Сергей, добрый дзень, вітаю вас у нашай такой імправізаванай студыі. Добрый дзень, Сергей, добрый дзень, гледачы і слухачы, шановныя. Пачнем, мабыць, з таго, пачнем як бы спачатку. Сергей, адкуль у вас наогул нарадзілася такая ідэя стварэння такой навуковай працы? Я ведаю, што гэта тэма вашага дактарату абароненага не так даўно. Адкуль гэтыя карані зацікаўленасці старым Менскам, горадам, якога мы фактычна амаль што і не заспелі, і не ўбачылі. Нашае пакаленне, а тым больш все маладзейшыя, якія нарадзіліся пасля нас. Раскажыце. Стары горад фактычна моя радзіма. Калі браць яго троху шырэй з прадмесцямі, то я нарадзіўся у канцы ракаўскага прадмесця, фактычна на яго мяжы на вуліцы Ратамскай. А само ракаўскае прадмесце было, канешне, месцам, дзе у пэўным сэнсе праходзіла маё дзяцінства. Гэта вуліцы Астроўскага, Вызвалення, Віцебская, Шаўчэнкі, Замкавая і, канешне, Няміга, якая тады яшчэ існавала. Там жыло шмат сябровак маёй бабулі, яна шмат часу праводзіла са мной, а я з ёй. Мы там хадзілі, гулялі, і, адпаведна, гэта было месцам майго дзяцінства і месцам, з якім была звязаная мая сям'я. Сям'я маёй бабулі жыла ў гістарычным цэнтры Менску з канца 19 стагоддзя. До войны, до самой, яны жылі на вуліцы Інтэрнацыянальнай, 11А, это у двары насупраць кінотэатру «Перамога». І калі зносілі Нямігу, то бабуля привяла мяне на мост над цяперашняй вуліцай Няміскай, так званы пуцеправод у бок палаца спорта, і мы глядзелі, як это адбывалася. Хадзілі туды некалькі дзён і назіралі, як гусеничный кран чыгуннай бабай знішчаў гэта. Для бабулі это было трагічна, яна плакала. Это быў раён яе маладосці, яе дзяцінства. Апрача таго, тады былі публікацыі, і дома былі нейкія размовы пра тое, што Нямігу нельга зносіць. Адпаведна, з дзяцінства і з сям'і я вынес такую ідэю, што адбылося нешта дрэннае, што нешта знеслі. А ў 80-е гады я аказаўся ў Талацэ. У 80-е гады пачыналася рэстаўрацыя траецкае прадмесця. Талака займалася найперш таксама аховай помнікаў і удзелам у рэстаўрацыі іх і абаронай. Ну і, адпаведна, інтарэс да гэтага ў мяне быў заўсёды. Это ўжо быў такі інтэлектуальны і патрыятычны выбар чалавека, беларускага інтэлігента. А калі ў 2004 годзе было створанае таварыства «Мінская спадчына», яно называецца так дзіўна, па-беларуска-расейску неяк, то яно пачало такую дзіўную рэстаўрацыю, зносы, аднаўленне ў іншых памерах, у выглядзе губернскага расейскага гораду, без каранёў яна такая. У маім разуменні тое, што яны робяць, досыць страшнавата. Это такі менскі губернскі горад. І захацелася напісаць тэкст пра тое, што мы страцілі. Я напісаў эсэ, яно было апублікаванае ў газеце «Наша Ніва» з працягам у 2005 годзе. На яго былі добрыя водгукі, яно называлася «Каханы горад». І шмат хто, у тым ліку Рыгор Барадулін, Владзімир Арлоў, параілі мне выдаць яго брашурай невялікай, з фотаздымкамі. Я стаў шукаць здымкі, пайшоў в архіў адзін, другі, і у мяне нарадзілася ідэя, што не трэба выдаваць гэтае эсэ, яно пасля асобна выйшла, а трэба напісаць тэкст пра стары горад і тое, як мы яго страцілі на працягу 20 стагоддзя. Вось так я ў 2006 годзе ўзяўся за гэтую працу.
Сергей, давайте разберемся, про что мы тут конкретно говорим. Что такое Менский старый город? Бо мы с дзяцінства так себе уявляли, что старый город это вось няміга, якая вельмі рана ў нашым жыцці, напрыклад, была разбураная, а далейшае пакаленне ўвогуле не ведаюць, як яна выглядала. Гэта плошча Свабоды, пляц Волі з нейкімі рэшткамі нейкіх старых дамоў. А пра што расказваеце ў кнізе вы? Так, это, конечно, зусім іншае, чым тое, што вы назвалі. Гэта устойлівы менскі мікратапонім, стары горад або старое место. Ён існаваў на замкавай гары і ў яе ваколіцах. Давайте, может быть, мы можем показать. Покажем. Вы расскажете, что это за здымок, и будете рассказывать, а я постараюсь показывать, каб гледачы побачили и уявили себе, где это находится реально сегодня. Секунду. Замкавая гора існавала там, где сегодня роўнае месца паміж плошчай Свабоды і палацам спорту. Вось можна зарытавацца, показать людям плошчу Свабоды сённяшнюю, Сергей, калі вы покажете. Вот сённяшняя плошча Свабоды. Так, ну вось тады я, каб так, нам легче было. Вось мы на плошчы Свабоды, тут вось касцёл стаіць, і калі мы ідзем ужо ў бок, бок нямігі, як мы сабе уяўляем сёння, ось вуліца Рэвалюцыйная туды пайшла, а тут вузенькая вулка, якой цяпер няма, цяпер на яе месцы частка, тут пачынаецца ўжо мост праз нямігу, тут такія сходы каля Белпромпраекту. Это вуліца, якая называлася Школьная, ці пазней уже пасля вайны Вольная, і яна вядзе якраз у той самы стары горад. Тут яшчэ одна старая вуліца Казмадзем'янская, ад якой таксама ўжо нічога не засталося. Вы, Сергей, про это яшчэ раскажаце, про эту вуліцу, я ведаю, што яна вам вельмі блізкая сэрцу. І тут мы ўжо выходзім канкрэтна ў стары горад. Вось так ідзе сённяшняя няміга, тут увогуле пустое месца, тут, як бачым, яно было густа забудаванае, і тут пачынаецца замчышча з вуліцамі Замкавай, Завальнай, Новамясніцкай, Падзамкавай. Цяпер на гэтым месцы вось так вось стаіць крама Алеся, тут ідзе праспект пераможцаў, праспект Машэрава, ці як мы яго памятаем, паркавая магістраль, просто вось так пераразае гэты раён. Тут была вялікая гара замкавая, частка замчышча, якая была цалкам скапаная. Вось цяпер тут просто роўнае месца каля рэчкі, дзе ўжо нічога няма, і цяжка сабе нават уявіць, што тут былі гарадскія кварталы, якія хутчэй нагадаюць нам нейкі звычайны еўрапейскі, усходнееўрапейскі горад. Можна паглядзець на это яшчэ бліжэй, а вы можете пакуль расказаць, што это за здымкі. Першы здымак, который зараз вы показывали, захоўваецца у Вашингтоне, у Нацыянальным архіве США. Американцы конфисковали, фактично завезли за океан архив Люфтваффе, и там вельмі много здымков авиацийных Менску. Вот зараз другі здымак, які, так сказать, з'явіўся ў Беларусі дзякуючы высілкам менскага калекцыянера і краязнаўцы Павла Растоўцева. Павел Растоўцев купіў яго, вось гэты здымак, на аукцыёне за вельмі вялікія грошы. І бескарысна перадаў карыстанне беларускім даследчыкам, гісторыкам. Гэта замкавая гара з яе забудовай. Завальная, замкавая, падзамкавая, новамясніцкая, старамясніцкая. Большасць гэтых дамоў пабудаваныя ў 19 стагоддзі, але на замчышчы былі вельмі старыя будынкі і 16 стагоддзя. А вуліца Казмадзем'янаўская і квартал паміж вуліцай Казмадзем'янаўскай, тут мы яго амаль не ўбачым, бо ён, вот, квартал паміж Школьнай і Казмадзем'янаўскай, на які зараз мышка будзе наведзена. Вось ён. Гэта самы стары мураваны квартал Менску. Ён пачаў забудоўвацца мураванымі дамамі ў канцы 16 стагоддзя. І гэтыя будынкі былі
захаваліся до 20-го стагоддзя. Гэты квартал быў знішчаны пасля вайны цалкам. У вайну пацярпела толькі прыблізна 40% гэтага кварталу. Так што пра раён старога гораду напісаная гэтая кніжка. І гэта вельмі незвычайна, бо з гэтым месцам звязана даволі вялікая гісторыя. Аж два тамы такой кніжкі выйдуць, дзе будзе напісана пра тое, як яго хацелі рэстаўраваць, як яго баранілі, як яго планавалі да зносу. Это вельмі незвычайная гісторыя, і для мяне, для самога, вынікі гэтай працы былі адкрыццём. Я мала што ведаў з таго, пра што напісаў, з таго, што знайшоў і пасля напісаў у гэтай кнізе. Мы можам паказаць яшчэ некалькі вуліц старога гораду. Это гандлёвы пляц нізкага рынку. Гэта вуліца Няміская з драўляным насцілам, пад якім цякла рэчка Няміга. У здымак 23-го года. Гэта вуліца Кацярынінская, якая злучала рыбны і нізкі рынкі у старым горадзе. Бачыце, шырыня яе 6-7 метраў усяго. Я яшчэ пакажу, каб нашыя гледачы ўявілі сабе, дзе гэта. Сёння гэта все называецца Няміга. Вось калі мы ідзем па Нямізе, тут царква, якая стаіць да сёння, і аж да моста, тут ужо такая шырокая вуліца, але вось ад гэтага месца, вось гэты рыбны рынак, гэтая вулка, і да нізкага рынку, які мы таксама там бачылі на першай карцінцы, вось гэтая вузкая, самая вузкая вулка звалася ад нейкага часу, здаецца, у 19 стагоддзі пачала звацца Кацярынінская. Пасля рэвалюцыі назвалі Калінінская, яна праіснавала пад такой назвай да 60-х гадоў, а пасля тут все это разбурылі, тут стала плошча 8 сакавіка, і гэта ўжо все пачало звацца проста Няміга. Ну і яшчэ у нас ёсць здымак самой Касмадзем'янаўскай. Это самая старая мураваная вуліца Менску. Называлася яна так, бо там існавала царква праваслаўная Казьмы і Дзем'яна, пасля уніяцкая, і кляштар. На ёй была першая менская аптэка, карчма, склады, пошта. Это самая старая мураваная вуліца гораду. На ёй жылі бурмістры менскія і іншыя людзі. Яна захавалася пасля вайны і была знесеная ў другой палове 40-х гадоў. Сергей, ну я попрошу вас тады коротко расказаць, пра што гаворыцца канкрэтна ў вашай кнізе. Не проста ж там, напэўна, такія прагулянкі па гэтых вулках, якія зніклі. Там нейкая свая гісторыя ёсць. Так, конечно, мне давялося больш за 10 гадоў сядзець у беларускіх архівах і бібліятэках. На жаль, так сталася, што беларуская гістарычная навука ніколі не звяртала увагу на менавіта стары горад. У 80-е гады выйшлі кніжкі Владзіміра Дзянісава, Зянона Пазняка. Дзянісава кніжка называлася «Площадь свободы в Мінске». Зянона Пазняка кніжка называлася «Рэха даўняга часу». Але яны расказвалі агулам. Дзянісаў толькі пра плошчу свободы, это значыць верхні высокі рынок. Зянон Пазняк расказваў пра ўсё, што асталося, але гэта былі навукова-папулярныя кніжкі. А гісторыкі прафесійна чамусьці так і не дайшлі. Больш-менш некалькі артыкулаў пра гэта напісаў выдатны беларускі гісторык Расціслаў Баравы, які працаваў у беларэстаўрацыі, і ён, адпаведна, займаўся. Але яго спецыфіка — тапаграфія Менску і стратыграфія. Фактычна пляны, мапы, як это ўсё размяшчалася дзе. А вось гісторыю проста старого гораду, і як ён знік, ніхто ніколі не заняўся. І таму я не мог спасылацца на працы папярэднікаў. Давялося выключна сядзець у архівах і чытаць стары друк, апытваць старажылаў
і шукаць старыя фоткі, каб параўноўваць, бо яшчэ і здымкі ў нас неправільна датаваныя. Многія здымкі ў архівах абсалютна неправільна не толькі датаваныя, але і падпісаныя, атрыбутаваныя, часам назвы іншых вуліц. Это все не так проста, таму это заняло больш за 10 гадоў. Такім чынам, але цяпер мы ведаем, што мы, беларусы, не такія небаракі, малакультурныя. Мы ведаем, што ідэя увагі да старога гораду, да замчышча і нават да яго аднаўлення і рэстаўрацыі ўзнікла ўжо ў часы БНР. У публіцыстыцы часоў БНР, а менавіта ў 18-19 годах, праявілася цікавасць да помнікаў архітэктуры, да помнікаў архітэктуры старога менскага цэнтру, і ў тым ліку публіцыстам Ромуальдам Зянкевічам была выказана ідэя збудаваць сядзібу ўраду БНР на замчышчы, папярэдне яго адрэстаўраваўшы. Это адбылося ў лістападзе 19 году. І вось я прасачыў, як гэта ідэя, як яна адбілася ў мастацтве, напрыклад, у творчасці Язэпа Драздовіча або ў фотамастацтве Льва Дашкевіча. Пасля гэта ідэя была перанята Інбелкультам. У 25-26 годзе Інбелкульт спрабаваў прапагандаваць стары горад, стварыў праект яго рэстаўрацыі, рамонту будынкаў на ім, зносу драўляных хатак і рамонту мураваных дамоў, аднаўлення напалову зруйнаваных дамоў. Это тое, што маляваў Драздовіч, крушні дамоў Маньковіча. Больш за тое, у 25-26 годзе праявілася ідэалагічная барацьба і канкурэнцыя нацыянальных дзеячоў беларускіх з бальшавікамі, бо нацыяналы хацелі стварыць, зрабілі спробу адкрыць музей старога Менску, хацелі паставіць помнік Каліноўскаму каля будынку Гродскага суда на замчышчы. У самым будынку Гродскага суду хацелі зрабіць музей старога Менску. Чаму помнік Каліноўскага? Таму што тады лічылася, што ў гэтым будынку была друкарня, дзе друкавалася мужыцкая правда. У 26 годзе зрабілі спробу назваць дзве вуліцы, якія мы паказалі. Я іх называю самыя еўрапейскія, бо самыя вузкія і крывыя. Кацярынінскую і Казмадзім'янаўскую. Паспрабавалі назваць Кацярынінскую вуліцай Каліноўскага, а Казмадзім'янаўскую вуліцай Скарыны. У гэтым. Таксама я расказваю, як знікла манаграфія пра стары горад, над якой працавалі розныя дзеячы ў Інбелкульце, пасля ў іншых установах. Яе вандраванні, як яна, як зніклі каля 300 фотаздымкаў старога гораду. Гэта цэлая эпапея. І, канешне, у рамках гэтай канкурэнцыі бальшавікі не звярталі на гэту ўвагу, спрабавалі процідзейнічаць, вадзілі іншыя экскурсіі, на замчышча вадзілі экскурсіі інбелкультаўцы і наркамасветы, а акружны камітэт партыі вадзіў экскурсіі па рэвалюцыйных і камуністычных мясцінах. Урэшце рэшт, дзейнасць краязнаўцаў, якіх Інбелкульт прыцягнуў да вывучэння старога гораду і яго абароны, была гвалтоўна пераарыентаваная на вывучэнне вытворчых сілаў вёскі і горада. Краязнаўцы замест апісання помнікаў старасветчыны пачалі апісваць фабрыкі і заводы і механізмы, якія яны. Ну, урэшце рэшт, здарылася у 29 годзе разгром пачаўся нацыяналаў, а бальшавікі ўжо тады ў сярэднія 25-х гадоў пачалі планаваць сацыялістычную рэканструкцыю Менску. У рамках гэтых планаў стары горад быў запланаваны да зносу. Это адбылося ўжо у першы генплан, над ім праца пачалася ў 31 годзе, першы генплан быў закончаны ў 34-м, канчатковая рэдакцыя ў 36-м была, пасля была карэкціроўка, быў генплан 39-го года, і ён быў прыняты да выканання. Выкананне пачалося ў 40-41 годах, і ў гэтым генплане было прадугледжана 3 этапы. І на другім этапе гэтага генплану прадугледжваўся поўны знос старога гораду і вуліцы Няміскай. Цалкам гэты раён падлягаў зносу. Не ўсё бальшавікам удалося і савецкім уладам ажыццявіць у 40-е, 50-е гады.
Тое сёе было дабіта ў 60-е, 70-е гады, а некаторыя помнікі былі канчаткова знесеныя і 80-е, 90-е, скажем, як апошні дом на вуліцы Казмадзем'янаўскай, які нам з вами пашанцавала яшчэ бачыць ужывую. Ну, вот так вот рассказывается пасля. Это первый том, и он заканчивается 41 годом, нападом немцев на Советский Союз. А другой том присвячены 41-56 годам. Чему такая датировка? Потому что старый город был частково разбурен уже в часы оккупации и довольно у значной ступени. Забудова замчища была больше за полову знищена, больше на полову знищена у часы оккупации. А уже решту прибрали советские улады после войны. Там рассказывается, как это отбылося, калі конкретные были районы, кварталы, які удел немцев у гэтым, які удел советской авиации, советских саперов, послевоенного разминирования, подпалов первых дзён войны. И оборона, апошняя профессийная оборона замчища отбывалася в 55-56 годах, калі группа интеллигенции, у якую входили нечакана вядомые люди, писала открытые листы и домагалася захавання замчища. Узначаліваў гэты рух целый у 50-е годы профессор мастацтвазнаўства Михаил Кацар, а листы разом с ним подписывали академик Никольский, историк, поэт Петро Глебко, письменник Пилип Пестрак, литературознавец Ларченко, акторы Купаловского театру. Это невероятная, цікавая история, про что мало кто ведал. И так само там расписано, як советский агитпроп змагаўся з гэтым, як была контрпропаганда ў 50-х годов, як была разгромлена редколлегия газеты литературы и мастацтва, якая была у авангарде обороны замчища. Так что вот такая история. На 2 томы оказалось ее, что написать, и это далеко не все, это можно скороченный текст и зусім мало знойдзеных фотоздымков. Ну, Сергей, я дякую за такі падрабязны рассказ. Я тут уже 10 разоў прырываўся вас спыніць, потому что боялся, что вы позбавите читача радости открыцця. Но я думаю, что это им замінаць не будет, тым больш, что у кнізе немало фотоздымкаў, збольшага рэдкіх нідзе ніколі не публікаваных, якія мы тут сёння паказаць не можем. Так что нейкае адкрыццё все ж таки чытача в любым выпадку чакае. Яшчэ такое апошняе пытанне. Мы тут рассказывали про город, про архітэктуру, про будынкі, про барацьбу нейкіх органаў, ідэалогіяў, але ж там, напэўна, у вашай гісторыі прысутнічаюць і людзі, а людзям заўсёды цікава пачуць про людзей. Хто ваши героі гэтай гісторыі? Хотя коротко, пару прыкладаў. Ну, найперш, это для мяне Рымуальд Зянкевіч. Нягледзячы на супярэчлівую інфармацыю яго жыцця і яго тое, як ён жыў у 20-30-е гады, для мяне ён герой і адзін з асноўных публіцыстаў часоў БНР, які першы звярнуў увагу на замчышча. Гэта Язэп Лёсік. І гэта, конечно, дзеячы 20-х гадоў, якія групаваліся вакол камісіі аховы помнікаў Інгелкульту. Это шмат імёнаў: Сакалоў, Паноў, Сцепуржынскі, Каспяровіч, Аніхоўскі, Смоліч, Некрашевіч гэтым займаліся. Вельмі многія людзі, Павел Харлампович. Але для мяне, конечно, гэта Дубоўка, які ад маладняка уваходзіў у камісію па вывучэнню замкавай гары. І, конечно, чалавек нумар 1 – это Мікола Шчакаціхін, які быў галоўным прамотарам всяго, што адбывалася ў 20-е гады вакол менскіх помнікаў, вакол старога гораду. І я просто хацеў бы фактычна на заканчэнне, мы блізімся ўжо да заканчэння, прачытаць маленькі фрагмент тэксту, як Шчакаціхін у мастацтвазнаўчым нарасе пісаў пра стары горад.
Маленькі абзацык з яго вялікай працы, помнікі 17-19 стагоддзя ў Менску. Крыху іншае, але не меней інтэнсіўнае ўражанне робяць тыя ж будынкі ў выпадковых ракурсах з некаторых вузенькіх вулак старога места ў раёне нізкага рынку, калі нечакана, за якім-колечы стромкім заваротам, над брудна-чырвонымі, часта напаўзруйнаванымі, плямістымі мурамі старых дамоў раптам уздымуцца нейкія магутныя вежы, зніклыя ў сівым тумане, або спавітыя празрыстым вэлюмам дажджу, у вострым і рэзкім кантрасце сваіх гарманічных ураўнаважаных ліній з трывожнай і сумнай рознагалосіцай бліжэйшых пахмурных і бедных будынкаў. Фантастычныя паэтычныя рэчы я назваў гэта сагай паэта Міколы Шчакаціхіна. Асабліва дзіўна, што ён паходзіў з Расіі, з вельмі інтэлігентнай сям'і срэбранага стагоддзя. Галава кружыцца, калі ведаеш яго сваякоў. Ён быў дваюродным дзядзям акадэміка Сахарова, якога ўсе ведаюць. Яго цётка была замужна за Міхаілам Гершэнзонам, адзін з найбуйнейшых літаратуразнаўцаў срэбранага стагоддзя. Так што гэтыя людзі шмат зрабілі. І для мяне, дагэтуль я хвалююся, калі пра гэта расказваю, бо гэта для мяне асабіста было сапраўдным адкрыццём, што такая вялікая гісторыя звязаная з гэтым усім, з нашым старым горадам. Сергей, шчыра дзякую вам за вашу гераічную працу. Шчыра дзякуючы за сённяшнюю вельмі цікавую гутарку. Я нагадаю всім нашим гледачам і слухачам, што госцем Свабоды Прэміум сёння быў доктар гісторыі Сергей Абламейка, аўтар кнігі «Невядомы Мінск. Гісторыя знікнення». Першая кніга гэтай працы толькі што выйшла ў нашай серыі «Бібліятэка Свабоды 21 стагоддзя». На гэтым канал Свабода Прэміум і я, Сергей Шупа, з вами развітваемся. Подписывайтеся на наш канал і заставайцеся з намі. Сергей, всяго вам добрага. Всяго добрага. Дзякуй.